Валадар магутны Хрысте, каб Айцец быў праслаўлёны, і наш род людскі узняты, разарваў ты путы смерці. Ты, прыняўшы нашу слабасць, растаптаў старога змея і сваёю смерцю знішчыў смерць, што грэх падрыхтаваў нам. Ты сваему воскресеньем у пасхальной таямницы дар жыцця ў нас аднаўляеш, хоць грэх быў прычынай смерці. Дай нам, Пане, твою ласку, мы запалім светач веры, каб сустрэць цябе ў чаканні і з надзеяй на збаўленне. Прыме ўсіх суддзя ласкавы у нябесным валадарстве, хто у веры і любові вызнае святую Тройцу. Слугаў ты пакліч, о Божа, што свет гэты пакідаюць, ім дазволь жыцця краіне праслаўляць цябе навекі. Амен. У імя Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Брати і сестри у Христі Пану, сьогодні католицький костюл ушановує Найсвятейшее серце Єзуса. Ми достатково призвичаювалися до гэтых пригожих фігур, пригожих образов, на яких адлюстравано серце Господа, який колісьці сказав: поглядите, наскільки я полюбив гэты грешний світ. Сьогодні мы хочам асаблівым чынам акунуцца у яго міласэрную любоў, просячы ахову і бяспеку для сябе, для родных і нашай роднай зямелькі. Падчас гэтай святой Еўхарыстыі молімся ў наступнай інтэнцыі. Давяраем спачылага ксяндза кардынала Казіміра Свёнтка, ксяндза арцыбіскупа Дамініка Грушоўскага, ксяндза інвулата Станіслава Кучынскага, ксяндза біскупа Казіміра Великосельца, ксяндза прафесора Міхала Варанецкага, ксяндза прафесора Тадэуша Вышынскага, ксяндза прафесора Слівінскага, ксяндза каноніка Мар'яна Маркуша, ксяндза Антонія Дулінец, ксяндза Юзафа Францкевич, ксяндза Станіслава Жук, ксяндза пралата Юзафа Булька, ксяндза Антонія Лось, ксяндза Францішка Грынкевича, ксяндза Генрыка Талімана, ксяндза Антонія Саміла, ксяндза Леона Квапіша, ксяндза Вацлава Паплаўскага, ксяндза Леона Мозгеля, ксяндза Владыслава Чарняўскага, ксяндза Люцыяна Паўліка, ксяндза каноніка Олега Дуль, ксяндза каноніка Юзафа Ганчыца, ксяндза прафесора Ежа Левінскага, ксяндза Станіслава Паўліна, ксяндза Гжегожа Радзішэўскага, ксяндза каноніка Дмітрыя Барыла, ксяндза Міхала Сапеля, ксяндза пралата Антонія Філіпчык, ксяндза Андрэя Горбача, ксяндза Яна Гавэцкага, айца Бернарда Радзіка, айца Леонарда, айца Віктара, айца Альберта, айца Роберта, ксяндза Владислава Шышла, ксяндза Петра Петрага, ксяндза Ричарда Юніка. Божай міласэрнасці даверым нашу спачылую сястру Сафію, пахаванне якой учора адбывалася. Даверым таксама нашага брата Нікалая, якога сягоння цела пахавалі. І з тут прысутнымі матуля і роднымі і блізкімі давяраем і молімся за яго спачылую душу. Молімся за спачылую Гелену, Вільгельма, Леонарда, Владимира, Валянціна, Андрея, Юзафа, Петра, Анны, Александра, Анны, Валентина, Чеслава, Регину, Витальда, Иоанну, Владимира, Анатолия, Тамару. Молимся за спачылага Петра, Анну, Геновефу, Галину, памёршых сям'і Володька. Молимся за сям'і Ковалёвых. Давяраем Божай міласэрнасці спачылую Феліцыю, Зенона, Фелікса, Наталью, Антоніну, Станіслава, Івана, Олесю, Константина, Викентия, Станислава, Уладислава, Дануту, Яну, Гену,
Зигмунда, Яна, Вацлава, Григория, Эрика, Чеслава, Адолю, Станислава, Демьяна, Наталью, Семена, Арину, Владимира, Петра, Михаила, Альбину, Полину, Станислава, Мальвину, Марию, Георгия, Марьяна, Лекадию, Альбину. Молимся и доверяем Божьей милосердности спочилого Ивана, Сергея, Якова, Николая, Анатолия, Артема, Анатолия, Владимира, Бронислава, Александра, Бориса, Леонида, Семена, Романа, Амина, Артема, Зенона, Владимира, Марьяна, Станислава, Артема, Валерия, Станислава, Анатолия, Владислава, Геннадия, Владислава, Геннадия, ксенза Дмитрия, ксенза Андрея, ксенза Роберта, отца святого Бенедикта, отца святого Франтишка, Светлану, Брониславу, Светлану, Марию, Софию, Вольгу, Полину, Нину, Надею, Нину, Станислава, Надея, Ванду, Любовь, Надею, Евгению, Терезу, Александра, Викторию, Марию, Меланию, Ангелину, Надею, Анну, Евгению, Алену, Ирену, Владимира, Ванду, Нину, Марию, Рамуальда, Полину, Марию, Нину, Ксению, Дарью, Нину, Ванду, Татьяну. Помолимся семьи Коваленок, спочилых Доунар, Тамару, Валерия, Софию, Константина, Валентину, Александра, померших семьи Тарашкевич, Романович, Станислава, Галину, Раду, Маю, Мечислава, здоровья всей семьи Алины, Тани, худшего выздоровления за онкологией, за помершую мамчиц Анну, маминчиц Александра, малечиц Чеслава, Яну, Валькович, Софию, Дубицкого Дмитрия, Владимира, Терезу, Станислава, Марию, Розарию, Франтишка, Антонину, Наталью, Павла, Виктора, Сивога, Михаила, Бронислава, Вячеслава, Анну, Романа, Зинаиду, Вячеслава, Ларису, Ресу, Алексею, Евгена, Нину, Клаудию, Ивану, помершую Бронислава, Зигмунда, ненародженных деток, Юзефу, Яна, Юзефу, Леокадия, Ясю, Валерия, Леонида, померших семьи Барчук, Матейка, Мицкевич, Пузик, Остаженских. Доверяем Божьей милосердности Бориса, Яна, Розарию, Станислава, Леокадию, Светлану, Америка, Регину, Арину, Сергея, Валерия, Виктора, померших семьи Мартинович, Матусевич. Молимся за спочилого Бронислава, Валентину, Франтишка, Леонида, Бронислава, померших семьи Зверко. Молимся за спочилую Ядвигу и Чеслава, Ивана, Николая, померших семьи Юшкевич, Дерабенных, Бурникович, ксенза Михаила, ксенза Станислава, сестру Терезу, Руслана, Ивана, Сергея, Юлию, Николая, Неллу, Леонида, Валентину, Сергею, Юрию, Евгению. Молимся за спочилую Василия, Николая, Ядвигу, за души померших семьи Прозоровых, Плайониных, Бабаевых, Алиецких, Славецких, Зеленевских, Садовских, Акулевичев, Хапатничев, Дыриных, Клокочковых, Костик, Середич, Занковец. Молимся за спочилую Казимира, Станислава, Владимира, Татьяну, Ирину, Татьяну, Ину, Анну, Марию, Стефана, Матвея, Григория, Ефрема, Игната, Александра, Викентия, Анатолия, Михаила, Антона, Кузьму, Сергея, Александра, Леонида, Паулину, Юзефу, Веру, Надею, Елену, Алину, Франтишка, Зинаиду, Альбину, Станислава, Магдалену, померших семьи Тимошенки, Чарапович, Юринок, Кмяин, Блеевских, Ковальских, спочилого Юзефа, Александра, Анатолия, Дионисия, Александра, Анну, Просковью, Анну, Геннадия, Кристину, Руслана, Раису, Николая, Иоанна, Просковью, Виктора, Марию, Юзефа, Ульяну, Федора, Вольгу, Люцину, Аллу, Елену, сестры Аверук, сестру Суринт, сестру Мелешка, сестру Пантере Синских,
Молимся за спочилую Валентину, Алену, Юзефа, Виктора, Петра, Клаудию, Марию, Вольгу, Валерию, Тамару, Алену, Ванду, Фадея, Яна, Леонарду, Данила, Тамару, Еву, сям'ї Городецких, Андрея, Наталью, Ганну, Андрея за ненароджених деток, Ирену, Марьяна, Марию, Виктора, Александра, Галину, Бориса, Эдуарда, Еву, Михаила, Марию, Терезу, Владимира, померших семьи Бекус, Лапа, Пупка, Шумейка, Поклад, Протасевич. Молимся за спочилого Ивана, Элеонору, Александра, Валентину, Сенкевич Антона, Елену, Адама, Марию, Юзефа, Фелицию, Виктора, Стефаниду, Елену, Ганну, Михаилку, Бориса, Юзефа, Марию, Вячеслава, Веронику, Валерию, Эмилию, Людмилу, Регину, Ирену. Молимся за спочилого Сенкевич Антона, Елену, Адама, Марию, Юзефа, Фелицию, Виктора, Стефаниду, Елену, Ганну, Михаила, Бориса, Юзефа, Вячеслава, Веронику, Валерия, Эмилию, Ирену, Людмилу, Регину, помершего Сенкевич Антона, Елену, Адама, Марию, Юзефа, Фелицию, Виктора, Стефаниду, Елену, Ганну, Михаила, Бориса, Юзефа, Вячеслава, Веронику, Валерия, Эмилию, Ирену, Людмилу, Регину. Вечный отпочинок дай им, Пане. А світло вічне, нехай їм світить, нехай відпочивають у супокою вічним. Амен. Добрий Єзу, а наш Пане, Дай їм вічне спочивання, нехай відпочивають у супокою вічним. Амен. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Падымаю вочы свае да вышыня, адкуль прыйдзе моя дапамога. Дапамога моя ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Ён не дасць пахіснуцца назе Тваёй, не задрэмле той, хто Цябе сцеражэ. Не дрэмле і не спіць той, хто сцеражэ і зрага. Пан сцеражэ Цябе, Пан Твой тень, ён праваруч Цябе. У дзень сонца не ударыць Цябе, ні месяц ноччу. Пан захавае Цябе ад усялякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Пан будзе сцерагчы выйсце Тваё і вяртанне цяпер і навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? З глыбіні я клічу Цябе, Пане, Пане, пачуй мой голас. Няхай Твае вушы пачуюць голас маіх малітваў. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Але у Цябе прабачанне, каб Цябе паважалі. Спадзяюся на Пана, спадзяецца душа моя на Яго слова. Душа моя чакае Пана, больш чым варта світання. Больш чым варта світання, няхай Ізраїль чакае Пана. Бог у Пана міласернасць, і шчодрае у яго адкупленне. Ён адкупіць Ізраїль ад усіх беззаконняў ягоных. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Як Отец уваскрашае і ажыўляе памерлых, так і Сын, каго хоча, ажыўляе.
Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не скористав з того, каб бить наровні з Богом. Але выракся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобившися до людей, і з вигляду ставши, як чоловік. Принизився беге, будучи послухмяним аж до смерті крижовой. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усялякое ім'я. Каб на ім'я Єзуса схилилося кожне колено, створеннів небесних, земних і підземних. І каб кожний язик визнавав, Паном єсть Єсус Христос, деля хвали Бога Гайцаха. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку тепер і завсёды, і на веки вечные. Амен. Як Отец воскрешає і оживляє померлих, так і Син, кого хоче, оживляє. Молимся. Милосердный Боже, Ты у сердце Твоего Сына, зраненным нашими грехами, открываешь для нас невычерпные скарбы любови. Учини, как мы отдано Ему служили, и таким чином могли принести належное перепрошение за наши провины. Прос Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Читання книги Другозаконня. Мойсей сказав народу: «Ти, народ, присвячений Пану, Твоєму Богу. Тебе вибрав Пан, Твой Бог, каб сярод усіх народів, які існують на поверхні землі, ти був Його уласним народом. Пан вибрав вас і знайшов уподобання у вас не тому, що колькістю ти перевищив усі народи, бо сярод усіх вас найменш, але тому, що Пан полюбив вас. І каб заховати присягу, даденую вашим продкам, вивів вас моцею рукою і викупив вас з дому неволі, з рук фараона, короля Єгипету. Тому ведай, що Пан, Бог твой, єсть Богом, Богом вірним, який заховує заповіт і любов до тисячного покоління односно тих, хто любить Його і заховує заповіді Йогония, але який оплачує знищенням кожному з тих, хто ненавидить Його. Йон не марудить, сам оплачує тому, хто ненавидить Його. Тому заховуйте заповіді, постанови і закон, які я тобі сьогодні загадую виконувати. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться. Милосердність Пана навеки для тих, хто Його боїться. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться. Милосердность Пана навеки для тих, хто Його боїться. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердность Пана навеки для тых, хто Його боїться. Он отпускає все беззаконні Твоє и вылечивая все Твои хвороби. Он життё Твое ратует за губы, литостью и милосердностью Тебе коронует.
Милосердность Пана навеки для тых, кто Яго боится. Пан здясняе справедливость и правосудие для усіх прыгнечаных. Ён показал шляхи свои Моисею, сынам Израиля деи свое. Милосердность Пана навеки для тых, кто Яго боится. Милосердный ёсць Пан и ласкавы, долготерпливый и шмат милостивый, не чинит з нами паводле грехов наших и не отплачивая паводле провинов наших. Милосердность Пана навеки для тых, кто Яго боится. Читание первое послание святого апостола Яна. Умилованные, будем любить один одного, бо любов от Бога, и кожный, кто любит, народженный от Бога и ведає Бога. Кто не любит, той не ведає Бога, тому что Бог есть любовь. Любовь Бога до нас открылась у тым, что Бог послал в свет Сына Своего Единородного, как мы жили праз Его. У тым проявилась любовь, что мы полюбили Бога, а Он сам полюбил нас и послал Сына Своего, як умилостивление за грехи наши. Коли Бог так полюбил нас, дык мы повинны любить одно одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо одно одного, то Бог живе у нас, і любов Його не у нас досконала. По тим познаем, что мы живем у им, а Он у нас, что Он дал нам Своего Духа, и мы убачили и свідчим, что Отец послал Сына, збавцу свету. Хто визнає, что Єсус Сын Божий, у тым живе Бог, а Он у Богу. И мы познали и поверили у любовь, якую має до нас Бог. Бог есть любовь, и кто живе у любові, той живе у Богу, и Бог у им. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе и научитесь от меня, кажа Пан, бо я тихий и покорный сердцем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, отказываючи, Езус сказал: «Прославляю Тебе, Ойче, Пан неба и земли, что Ты сховал гэта от мудрых и разумных и открыл гэта детям. Так, Ойче, такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне Айцом моим, и ніхто не ведае Сына апроч Айца, и ніхто не ведае Айца апроч Сына и того, кому Сын захоча открыть. Придите до мяне, усе спрацаваныя и обтяжараныя, и я супокою вас. Возьмите ярмо мое на себе и навучитесь от мяне, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдете супокой для душаў ваших, бо ярмо мое любое и тяжар мой легкий». Гэта слово Пана. Сядайте, кай ласка. Гэта было ў 18 стагоддзі, калі свет
І цывілізацыя тагачасная развівалася сваім шляхам у невялічкай кельі манастырскай. Сястра Малгажата Марія Лякок мела візію Хрыста, які адной рукой благаслаўляў, а другой рукой паказваў на сваё сэрца і сказаў: паглядзі на гэта сэрца, якое так палюбіла гэты свет. Я хачу, каб ты намалявала гэты абраз. Праз гэты абраз я хачу яўляць чалавецтву сваю любоў, і каб чалавецтва пазнала маю міласэрнасць, маю любоў. Праз гэты абраз знойдуць не толькі мае ласкі, але і апеку. І Езус таксама дае ей 12 такіх абяцанняў. Пра ўсе гэтыя абяцанні я вам не буду расказваць, бо да заўтра не раскажу. А вось на 3 хачу звярнуць увагу, яны вельмі важныя. А мне спакайней, як святару, адыходзіць з гэтага свету, будзе ведаць, што ў кожнай сям'і у Буцлаве ёсць такі абраз найсвяцейшаму сэрцу Езусу. Калі няма, да нашага пана Юзафа звярніцеся і папрасіце, каб ён вам вось даў гэты абраз. Мы пасвенцім, а прыйшоўшы дадому, вы павесіце з пабожнасцю на сцяну альбо паставіце на паліцу, і ўсёй сям'ёй зрабіце такі акт даверу сям'і, дому, зямлі, маёмасці і кожнага паасобку ў сэрца Езуса. Гэтага хацеў Езус. Падобны абраз я падараваў крышачку 2 разы большы сваім сябрам, калі яшчэ быў зусім малады у часе шлюбу. Канешне, жыццё ў кожнага сваё. Трэба ехаць было на універсітэт вучыцца. Яны сваім прафесійным абавязкам занімаліся. Яна настаўніца, ён інжынер. І аднойчы на канікулах прыехаў да сталіцы, наведаў іх у гасціне і заўважыў, што жонка штосьці бледная так выглядае. І пытаюся: што з табой? Вы ж маладзенькія, ты хварэеш альбо што? Яна кажа: да, ксёндз, анкалогія ў мяне. І, канешне, як чуеш анкалогія, то неяк па-чалавечаму хочацца штосьці падабраць такое добрае, што абадзёрыла, падняло на духу, суцешыла. І аўтаматычна інтанацыя і такая пастава спачувальная і суперажывальная. А яны павярнуліся да мяне: ксёндз, вы не думаеце, што мы не шчаслівыя? Мы вельмі шчаслівыя. Гэта праўда, што сям'я наша перажывае вялікі крыж, хваробу маёй сужанай. Яна хворая на анкалогію. Цяжкі выпадак, і шансаў мала ўрачы даюць. Але праз разуменне таго, што кожны дзень табе даецца як падарунак, і мы хочам гэты кожны дзень перажыць, радуючыся адзін аднаму, што мы адзін аднаму ёсць. Канешне, важна, як мы думаем пра бытавыя справы, пра дом, пра тое, што купіць, і тое паехаць, і там тое зрабіць, кажа. Гэта абсалютна меркнець у пазраўнанні з тым, што ты разумееш, што сягоння ёсць чалавек, а заўтра яго вось няма. І таму кожны дзень мы перажываем як гэты дар Божы. І вы самі, ксёндз, сказалі, што тая сям'я, якая будзе пасвечана найсвяцейшаму сэрцу, яна ўжо за жыцця адчуваць будзе апеку Езуса. І мы адчуваем на штодня, што ён з намі, што ён у нашым крыжы. Ксёндз, гэта не значыць, што калі мы прынялі яго, калі мы даверыліся, што ўсё чыкі-пукі будзе. Не. Толькі ён абяцаў, што ён будзе з намі, нягледзячы на тое, што ў нашым жыцці будзе. Ну вось у нас і так, але мы шчаслівыя і вельмі Богу ўдзячныя за тое, што у нас так атрымалася і так яно ёсць. Гэта адно з абяцанняў Хрыста. Тая сям'я, якая будзе прасвечаная майму сэрцу, ўжо за жыцця і спазнаюць вялікія ласкі міласці Божыі. Другое абяцанне Езуса, што тое памяшканне, той аб'ект, які будзе прысвечаны майму найсвяцейшаму сэрцу, будзе пад асаблівай апекай майго сэрца. Праходзячы практыку
у Кемелешках, гэта вельмі блізка да літоўскай граніцы, там драўляны касцёл, вялікі касцёл. Я любаваўся гэтай драўляным дойлідствам і абхажваў весь перыметр касцёла, і на адным з покуцяў знайшоў такі акт візітацыі душпастарскай арцыбіскупа Віленскага Эдварда Ялбжыкоўскага. 39 год. І падчас гэтай сустрэчы арцыбіскуп здзейсніў пасвячэнне касцёла і парафіі Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Ну вы скажаце, ну і што тут такога? Драўляны касцёл, часы ваенныя, яго не спалілі, не зруйнавалі савецкія часы. Яго маглі на клуб разабраць, на баню, на дровы, проста зруйнаваць, проста спаліць, і ніхто ні пальцам не вырушыў. Дапускаю, што гэта вельмі каталіцкі рэгіён, і нават калі дзеці былі партійнымі, гэта днём партійнымі. А дамоў прыходзілі, а там мама з татам. І яны пальцам махалі, ты толькі папробуй, не ўздумай пальцам варушыць касцёл. А вачыма веры паглядзім, Езус сказаў, што той будынак, які будзе прысвечаны майму Найсвяцейшаму сэрцу, асаблівай апекай будзе акутаны за жыцця. Вы хочаце, каб ні маланкі, ні перуны, ні павадкі не знішчылі, зрабілі гэта ці не? Не. Сягоння вечарам прыйшоўшы, вазьміце гэты абразок, гэту іконачку і шчыра-шчыра вазьміце, паблагаслаўце ўсёй сям'ёй. Дом, зямельку, баньку, козачак і свінак і курачак, каб нясліся, і зямельку, каб урадлівай была, і ўбачыце, як гэта будзе дзейнічаць. І на трэцяе, што хачу звярнуць увагу, адно з абяцанняў, яно гучыць так: тыя вернікі, якія на працягу 9 першых пятніц месяцаў пройдуць споведь, дадзена ім будзе ласка ніколі не памерці без пакаяння у грахах. Прайшлі 9 першых пятніц месяцаў, а якщо тут пані Людмила толькі там і Яніна галавой махаець, а ўсе астатнія? А вы, госці даражэнькія? Езус сказаў, як яно дзейнічае ў жыцці. Быў такі час, калі вучыўся на універсітэце, і універсітэцкі прафесар стаў біскупам. І яго накіравалі ў вельмі непростую краіну кіраваць касцёлам, у Фінляндію. Гэта лютэранская краіна, дзе ў большасці пратэстантізм. Католікаў толькі 5%. Вялікая краіна, вельмі маленькі працэнт веруючых. І, канешне, каб кожны дзень у Курыі не знаходзіцца, гэта такая інстытуцыя касцёльная, накшталт такой інспекцыі, дзе вырашаюцца ўсе такія папярковыя справы. Вырашылі святары, якія з ім працуюць, запрасіць святара на пікнік. Ну і, канешне, ён жа ж не будзе ў рясе і з мітрай ды пастаралам. Па-спартыўнаму, па-турыстычнаму апрануты. І кожны там сваім займаецца. Хтосьці палатку раскрываюць, хтосьці рыбу ловіць. Ну і біскупу самую лепшую, легкую працу далі пайсці ахапак дроў знайсці, з ветачак, там, галля якогасьці. Ну і той і пайшоў, і кажа, іду і ўдалечы ўбачыў хатку, там хутарная сістэма. Вось як у нас калісьці, вось была, людзі на водшыбе, вось жылі далёка адзін да аднаго, і там таксама штосьці падобнае. І кажа, адчуваю ў сэрцы, ідзі на гэты аганёк. Пайшоў на гэты аганёк, прыходзіць і бачыць, што дзеці у такім смутку, дзеці ўжо такія дарослыя, спытаўся, што такое. Бацька наш паміраюць, але вельмі не занепакоены. А можна я пайду да яго? Ну, калі хочаце, то і схадзіце, паглядзіце. Пайшоў да яго, і той кажа, высветлілася, што ён з Польшчы. Біскуп так здзіўлены, а як ты тут апынуўся ў такой далечы?
Ну, пасля вайны тут прыехаў, тут пасяліўся, тут сям'я, тут праца, ўсё, большасць жыцця вось прайшло. Але быў дзіцём, і ксёндз на першай камуніі сказаў: дзеткі, прайдзіце 9 першых пятніц месяцаў споведь. Гэта ласку будзеце мець на ўсё жыццё. Па-рознаму можа злажыцца. Паедзеце ў свет, будзеце падарожнічаць. Можа, сям'я зложыцца так, што вы ідзеце на чужыну. І папамятайце, Бог вас не пакіне, дасць такую ласку і споўніць сваё абяцанне. А я разумею, што я ў пратэстанцкай краіне. Які тут ксёндз? Тут чалавека са свечкай не знойдзеш, а тут ксяндза каталіцкага. Таму я і перажываю, і памерці не магу, і прашу Пана Бога, і енчу, і малю, што, Божа, ты абяцаў, а я тут адзін пакінуты ў гэтым лесе жыву. І біскуп тады усміхнуўся, кажа: Бог пачуў тваю малітву і мяне сюды прывёў, на гэты хутар, у гэту далечу, да цябе, каб споўніць сваё абяцанне. Я не толькі ксёндз каталіцкі, а біскуп твой. І адпускаю табе грахі. Той кажа: не можа быць. Ну так, я біскуп твой. І той вызнаў грахі, і таго самага вечара адышоў вось у вечнасць. Вы хочаце так адысці? 9 першых пятніц месяцаў прайдзіце. Веру ў адзінага Бога. Айца ўсямагутнага, стварыцеля неба і зямлі. Аддаючы пашану найсвяцейшаму сэрцу Пана нашага Jesуса Хрыста, узнясём нашыя малітвы да Бога ад вечнай крыніцы сапраўднай любові. Молімся за святы касцёл, каб культ Божага сэрца Ісуса пашыраўся ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб услед за Христом, добрым пастарам, яны былі гатовыя служыць у першую чаргу тым, хто найбольш чакае любові і суцяшэння. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб іх рашэнні садзейнічалі ўмацаванню еднасці народа. Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх няма згоды і прабачэння, каб добры Бог
адарыў іх ласкаю сапраўднага паяднання. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія маюць намер забіць пачатае ў іх жыццё, каб не заглушалі голас сумлення і прынялі дар Божай любові. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы зразумелі неабходнасць і вартасць служэння іншым. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой Еўхарыстыі за нашых братоў і сясцёр, імёны якіх мы агучылі на пачатку імшы святой, аб Божай міласэрнасці і шчаслівасці вечнай для іх душ. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб, праслаўляючы і наследуючы любоў Божага сэрца Твайго Сына, мы маглі верна выконваць Твае запаведзі праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Иисуса сердца, милость горяча, мольбы покорно наши несем. Хоть мы и вельми грешных, однак же щиро Тебе мы честь отдаем. Не выпускай же Ты з ласки нас, будь порятунком о кожний час. Иисуса сердца, найбольший скарб наш, будь милосердным до грешных нас. Не выпускай же Ты з ласки нас, будь милосердным у кожний час. Иисуса сердца, найбольший скарб наш, будь милосердным до грешных нас. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашую ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Ласкавы Ойче, глянь на сэрца Твайго умілаванага Сына, поўнае невымоўнай любові. Нехай наш дар стане милую Табе ахвярай і перапрашэннем за нашыя правіны праз Христа Пана нашага. Пан з вами, И с Духом Твоим угору сэрцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас самога сябе. З яго прабітага боку пралітая кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраманты касцёла, каб усе людзі, працягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцай збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышениях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышениях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго, просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмеліваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і закаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкава згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягону.
Будь прославленный, Иисус Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Бавца наш, як ягнё покорный в свой смиротный час. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный наш небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный за Твой божский дар, наш Отец Небесный, свету Володар. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Привитаны будь, прославлены будь, просим мы Тебе, як можем, нас благослови, о Боже, Иисус Господи, Иисус Господи, белый скрытый, Иисус Господи, Иисус Господи, белый скрытый. Молимся. Ласкавы Ойче, няхай гэты сакрамент Тваёй любові прывядзе нас да Твайго Сына, каб мы, напоўненыя святою любоўю, маглі бачыць Яго ў нашых бліжніх, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Дзякуем, мои дарагія, за супольную малітву. Добрага вечара вам усім. Жадаю, калі заўтра будзе надвор'е адпаведнае у 11 гадзін, запрашаю на перасадку вось кветак, буду вельмі вам удзячны. А цяпер выстаўленне найсвяцейшае сакраманты, чэрцовае набажэнства. О, найсвятейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, о, спамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала во ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison,
Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сине Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Гайця спредвічного, серця Єзуса, в оголоні Деви Маті, Духом Святим створене. Серця Єзуса со Словом Божим істотно з'єднане. Серця Єзуса безмежной величи. Серця Єзуса святиня Бога. Серця Єзуса сяліба найвищайшого. Серця Єзуса домі Божий і брама неба. Серця Єзуса полемнеючее вогнище милости. Серця Єзуса справедливости и любови скарбница. Серця Єзуса добрині и любови полное. Серця Єзуса усіх цнотов глибиня бездонная. Серця Єзуса усялякой хвали найдостойнейшее. Серця Єзуса володархи з'єднання усіх серців. Серця Єзуса, у яким усі скарби мудрості і умілості. Серця Єзуса, у яким уся повнота божства. Серця Єзуса, уподобання Хайця Небесного. Серця Єзуса, з повноти якого ми усі отримали. Серця Єзуса, прагах одвечних вишиняв. Серця Єзуса, терпливих і великої милосердності. Серця Єзуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається. Серця Єзуса, криниця життя і святості. Серця Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Серця Єзуса, наповнене сневагами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змучене. Серця Єзуса, послухмяное аж до смерти. Серця Єзуса, дідой пробитое. Серця Єзуса, криницях усялякого сутешення.
серця Єсуса, життя і у воскрешення нашає. Сердца Иисуса, супокой и поеднание наше. Сердца Иисуса, живая ахвяра за грехи наши. Сердца Иисуса, збавление тех, кто на Тебе сподяется. Серця Єсуса, надія тих, хто у Тобі помирає. Серця Єсуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам євні. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий, покорный сердцам, Учини сердце наше до Твоего подобными. молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якою Он складає Тебе за нас грешных. Смилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцу Твоему, каб еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласковейший, и притули всіх до святого сердца Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, якие ніколи не отступились от Тебе, ли сынам марнотравным, якие Тебе покинули. Будь владаром для тых, хто помилково ці праз нязгоду одлучився от Тебе, привядзе их до пристанку правды и одинства веры, каб хутка одна настала ўчарні один пастор. Адары касцёл Твой бяспечную свабодою, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб па ўсёй зямлі ад краю до краю один узносіўся голос. А Божому серцу, праз якое для нас збавлення, му хвала і пошана. Таємницю сакрамента схваляймо щиро все, тратить моц старує право, Божо новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Тройці прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови,
каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Хвала і прославлення будь у кожному моменті Єсусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в годині і годину вічності, стільки разів будь славен Єсус огор милості. Хвала і прославлення будь у кожному моменті Єсусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в годині і годину вічності, стільки разів будь славен Єсус огор милості. Хвала і прославлення будь у кожному моменті Єсусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в годині і годину вічності, стільки разів будь славен Єсус огор милості. Бережи нас у змаганні. Святая Богородица, у наших потребах.